Вітаю на кароткім відэакурсе «Партфоліо-менеджмент для мастакоў». Мяне завуць Вольга Кліп. Я куратарка і менеджерка культурніцкіх праектаў. У цэнтры маёй куратарскай і менеджерскай практыкі стаіць рэінтэграцыя мастацтва ў паўсядзённае жыццё і пераадоленне элітарнасці ў арт-інстытуцыях. Я працую з недастаткова прадстаўленымі мастакамі, асабліва ў сітуацыях культурнага выключэння, якія могуць быць звязаны з дыхатаміяй цэнтр-перыферыя альбо абмежаваннямі, якія практыкуюць установы культуры. Мы ўсе добра ведаем, што быць мастаком сёння няпроста. Мастаку ўжо нельга абмежавацца толькі творчай дзейнасцю. Каб быць запатрабаваным, мастак павінен увесь час займацца ўласным маркетынгам, удзельнічаць у выставах, арт-рэзідэнцыях, конкурсах, заводзіць новыя знаёмствы і падтрымліваць іх. Базавымі спосабамі камунікацыі з аўдыторыяй, дзе ёсць як прафесіяналы, так і аматары мастацтва, з'яўляюцца 3 віды паведамлення. Гэта рэзюмэ, арт-стэйтмент і біяграфія мастака. Яны, ў сваю чаргу, пры даданні візуальнага шэрагу аб'ядноўваюцца ў візуальнае партфоліо. Менавіта пра гэтыя 4 дакументы – рэзюмэ, арт-стэйтмент, біяграфія і партфоліо – і тое, як іх зрабіць, мы распавядаем у нашых відэауроках.